Старшыня Республіканскага грамадскага аб'яднання «Беларусь» Геннадзь Давыцька наведаў беларускі металургічны завод, прайшоўся па прадпрыемстве і пагутарыў з працоўным калектывам пра вялікія справы ў года малой радзімы. Візіт у Жлобін працягнуўся сустрэчай з актывам раённай арганізацыі аб'яднання «Беларусь». Падрабязнасці ў сюжэце Яўгені Кухаронак. Падчас сустрэчы з кіраўніцтвам БМЗ размова ідзе на самыя разнастайныя тэмы – ад эканамічных дасягненняў завода да сацыяльнай палітыкі прадпрыемства. Працягваецца азнаямленне з гігантам беларускай металургіі ў музеі. Тут сабраны самыя значныя факты гісторыі завода, дасягненні і выпускаемая прадукцыя. І нарэшце на вытворчасці Геннадзь Давыцька на свае вочы ўбачыў, чым жыве металургія. Ён пабываў у сталеплавільным, сталядротавым і сортапракатным цэхах, пагутарыў на вытворчасці з працоўнымі. Когда ты видишь этот город, ты понимаешь, какая это мощь. Ты понимаешь, сколько людей работает в этом городе на счастье своих семей, на счастье Родины. И когда мы говорим о суверенитете, о независимости, в первую очередь должны возникать такие предприятия в воображении человека. Вот он стоит и делает свою работу. Он работает на суверенитет. Вот льется этот металл, это льется наш суверенитет. Сёння на БМЗ працуе 11 700 чалавек. Калектыў за апошнія гады памаладзеў. Сярэдні ўзрост працоўных 39 гадоў. Да ўсяго на прадпрыемстве ўвогуле не засталося такой з'явы, як цякучка кадраў. 10 грамадскіх фарміраванняў стаяць на абароне правоў сваіх працоўных і дапамагаюць рэалізоўваць грамадзянскія ініцыятывы металургаў. Не застаюцца ў баку тут і пры ўзнікненні праблем, нават у аднаго чалавека. У рамках завода праблема можа паказацца незначительна. Для чалавека гэта самы важны вопрос, который он должен решить. И в этом тоже наша задача на практически всех первичных организациях, чтобы наша жизнь становилась лучше. Сустрэчу з працоўным калектывам БМЗ Геннадзь Давыцька пачаў з падвядзення вынікаў 2018 года малой радзімы. Як вядома, 2019 таксама пройдзе пад гэтым знакам і многія праекты атрымаюць працяг. Падчас адкрытага дыялогу супрацоўнікі беларускага металургічнага завода пацікавіліся ў кіраўніка Беларусі дзейнасцю аб'яднання і супрацоўніцтвам з іншымі грамадскімі арганізацыямі і дзяржаўнымі органамі. У адказ была агучана ідэя стварэння кангрэса патрыятычных сіл, які зможа аб'яднаць актывістаў грамадскіх фарміраванняў у вырашэнні агульных пытанняў. Акрамя таго, людзей цікавіла асабістая думка Геннадзя Давыцькі наконт пэўных сацыяльных и внешнеэкономичных зъяв. Такие поездки дают силу. И чувство гордости за этих людей, за своих соотечественников, за своих современников, оно дает очень хорошую силу для жизни, уверенность в завтрашнем дне и уверенность в тех поступках, которые ты совершаешь, опять же, как патриот, как член Белой Руси, организации патриотической. Это очень важно. З беларускага металургічнага завода Геннадзь Давыцька адправіўся на сустрэчу з актывам Жлобінска раённай арганізацыі «Беларусь». Там старшыня грамадскага аб'яднання ўручыў білеты членам новай первічнай арганізацыі, створанай на філіяле прадпрыемства «Гомеля-Булгаз», і пасведчанне аб яе рэгістрацыі. У саставе Жлобінска раённай арганізацыі яна стала 45-й. Усяго ў радах Беларусі тут больш як 1500 чалавек. Яўгенія Кухаронак, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель» са Жлобіна.